заходзіце ў інтэрнэт на 5 хвілін, памятайце, каструля пачынае смажыць пасля таго, як заканчвае варыць. А тэлебачанне яшчэ больш зацягвае. Нехта сумняваецца? Дарэмна. Пагодзіцеся са мной адразу пасля таго, як я скажу. У эфіры тэлеканала «Беларусь 3» нацыянальны хіт-парад «100 песень для Беларусі». Мяне завуць Вольга Сацюк. Ну што? Вось і ён, красавік. Дажылі, дачакаліся, паветра напоўнілася цеплынёй і, вядома, музыкай. Дык давайте ж гучна заспяваем разам з прыродай. Я ўрачыста прамаўляю, мы пачынаем. Традыцыйна адкрываюць наш рэйтынг тыя, хто па вялікім рахунку да яго ўжо ніякага дачынення не мае. Сумленна выконваю місію весніка і абвяшчаю пяцёрку аўтсайдраў мінулага тыдня. Такім чынам, згодна з вашым галасаваннем, сябры, з нашага хіт-парада вылятаюць. Вера Карэтнікава. Усяго толькі на працягу тыдня захапляліся неверагоднай прыгажосцю. Трымаліся, трымаліся, але да пабачэння шоу «Алюр». За чорны рог, за кары вочы, любая милая, дарага. За чорны бровы, за кары вочы, любая милая, дарага. Ой, зялёны ж бор зялёны, ой, зялёны ж бор зялёны, над усімі барамі. Развітаемся з Анастасіяй Ціхановіч. Нас пакідае гурт «Проста не камарыкі». Набраў неабходную колькасць галасоў і Ян Майерс. Забыў пра цябе, можа я сэрдэня, забыў пра цябе. Ну што, ёсць засмучоныя і расчараваныя? Напэўна, ёсць. Але, сябры, гэтыя вынікі сведчанні выключна вашай актыўнасці і ўпартасці. Актыўна галасуйце за любімых артыстаў, тады яны ніколі не трапяць у гэты сумны рэйтынг выбыўшых. Але не здарма кажуць, што жыццё не чорна-белае, а рознакаляровае. Дзе дрэнныя навіны, там і добрыя. Дык вось, увага! Да хіт-парада далучаецца новая пяцёрка артыстаў і, адпаведна, новая пяцёрка кампазіцый. Шчасліўчыкамі сталі! Девки вулачками пили пиво.
жонка захварэла, тыдзень печы не паліла, даў я жонцы 3 капейкі, каб набыла соль. Ой-ой-ой. Ой, Боже мой. Моя жонка захварела, тыдзень печы не паліла, дав я жонцы 3 капейкі, каб набыла соль. Ой-ой-ой. Чыноньку, як мама дзяціну, як мама дзяціну. Любіў яе, кахаў, сам жа дадумаю, сам жа дадумаю. Ой, ну што мне так рабіць, як я дзесяць маю, як я дзесяць маю. Трэця вышывае, трэця вышывае, а чацвёрта бяля мые, пятае качае, пятае качае. Шосту люблю, сёму люблю, з восьмаю жартую, з восьмаю жартую. А з дзявятай вечар стаю, дзясяту цалую. Oh, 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 oh
стежка под колено, стежка под колено. Любит хлопец дявчиноньку, як мама дятину. Віншую всіх і усім жадаю поспіхов. Ну що, до боротьби за своїх куміров готові? Видатно. Мені вже цікаво, хто з перелічених артистів і надалей отримає право змагатися за перемогу у національному хіт-параді. Але це залежить від вас. До речі, сябри, нагадаю, на сайті www.3belarus.by у вас є можливість познайомиться з класними творчими особами, які приймали удел у кастингу на ролі хіт-парадного ведучого. Там ви і виказаться маєте можливість. Нам цікаво, хто найбільш сподобається менавіта вам. Невеликі ролі глядіть зараз. Повна версія парада талентів на сайті нашого телеканалу. Привітання, шановні глядачі! У ефірі національний хіт-парад «100 пісень для Білорусі». Я Аліна Міхалєвіч і зараз вам розкажу трошечку про себе. З дитинства марив мати особистий самоліт, але сьогодні куплю 2 жетони у метро. Мінськ – мій родний город. Я тут народилася, скончила лінгвістичну гімназію, з маленства захопилася чудом музики і стала співачкою. З Билвели радіокомпаніями вони з дитинства зв'язують самі приємні успоміни. Я претендую на роль нового ведучого національного хіт-параду телеканалу «Білорусь-3». Обіцяю, со мною не буде сумно. До зустрічі. І ось надійшов мой любимий момент – обвяшчення виніків вашого голосування на тидні. Починаємо! Ой-ой-ой, ледь не згубили мы нашу прыгажуню Алену Гришанову. На счастье обошлось. Застается Алена с нами еще, как минимум, на тыдень. Але, треба лепш потрымать Алену, поклонники. Я на вельми чакаю ваших голосов. Алена Гришанова, 10-е.
З 8 на 9 месца перабраўся гурт Янкі. Так сабе тэндэнцыя. Калі надалей будзеце спаць у шапку, рызыкуюць спевакі ўвогуле з рэйтынга выбыць. Прызнаюся шчыра, я яшчэ не наслухалася песню пра рэчку. Калі вы са мной, дык не шкадуйце часу, галасуйце. Ой, там каля рэчкі. Ой, там каля броду. Кліче козак дзеўку сабе у камару. Не пойду к мору, бо я и молодая боюсь наговору, бо я и молодая боюсь наговору. Побач Янкі і Ян Жэнчак, што на гэтым? Падабаецца вам, шаноўныя, ставіць кампазіцыі пра рэчку да бераг у рэйтынгу побач. Ну і калі ласка, Ян Жэнчак 8-м стаў. Yeah.
вось Ольга Рыжыкава і Тэа на бягучым тыдні парадавалі, як і вы, шаноўныя прыхільнікі сямейна-творчага дуэта. На два месцы узнялася пара. Асабіста мяне гэта не здзіўляе. Пра вясну спяваюць, вясну апяваюць. І чым цяплей на вуліцы, тым бліжэй артысты да перамогі. Так гэта ці не? Праверым. Сёмае месца Ольга Рыжыкава і Тэа. Наступае ім на пяткі не менш прыхожы і таленавіты дуэт Леся Кодуш і Слава Нагорны. На мінулым тыдні яны далучыліся да нашай кампаніі. І вось шостае месца. Лічу, гэта вельмі добры старт, і хто ведае, можа і заяўка на перамогу. Працягваем падтрымліваць спевакоў. Сорочечка, полотня, мау тела.
Золотую хит-парадную пятерку открывает арт-гурт «Беларусы». Гэтые спеваки вызначаются стабильностью. На минулым тыдні яны так само были пятые. Вы, дороженькие, нібыта отчуваете, кольки голосов им треба, каб покинуть за собой пятое место. Але напэўна час уже выше уздыматься. Голосуйте! Выбылі з тройкі лідараў Дмітры Карась і Сергей Славянскі. Сёння яны чацвёртыя, што, безумоўна, не робіць кампазіцыю ў іх выкананні горшай. Таму з асалодай слухайце, і гэта не абмяркоўваецца. Галасуйце! Капаў-капаў крынічэньку нядзеленькі дзве, любіў казак дзяўчыноньку людзям не сабе. Ой, жані памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жані падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. А ўжо стою крынічэнькі, чапіцы вядро, а ўжо штую дзяўчыноньку высватаў Пятро. Ой, жані памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жані падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. Крынічэнькі арлы ваду п'юць, а ўжо тую дзяўчыноньку да шлюбу вядуць. Ой, жані памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жані падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. Адзін вязе за ручэньку, другі за рукаў, трэці стаіць горка плаша, любіў да не ўзяў. Ой, жані памалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў дзяўчыну змалу, любіў да не ўзяў. Ой, жані падужаў, любіў дзяўчыну дужа, любіў дзяўчыну дужа, любіў да не ўзяў. Сола! Та-дам!
нам тройка призеров в бескомпромиссной боротьбе бронзу завоевывая прихожие, талиновитые. Наталья Комиссарова, бачите, сябры, можете, коли захочете. Вось это я разумею, народная любовь. Трымаемся гэтага ж курса. Наталья Комиссарова, третья. І ўручаем ёй сярэбраны медаль. Здаецца, у нас ужо вызначаюцца лідары месяца, і кожны тыдзень музычнага батла становіцца ўсё больш напружаным. Ух, люблю я, калі адреналін выпрацоўваецца. Дзякую вам, сябры, за гэта. А Кейсі, дзякуй за задавальненне. Вечарами золотом аж до ранку вышивала девчина вышиванку, вышивала девчина. Вышивала девчина, вышивала чорну і червону,
ми сном. Ей, майна дитч, ей, майна дитч, ей, майна дитч, дитч. Come on, come on. Let's go, let's go. Крыху назад и узгадаем обещанную девятку. 10-е место Алена Гришанова. Что вечера ходит, не дать пять девчины, я таею даты, стукни у окенца, капничу о мати. Не дать пять девчины, я таею даты, стукни у окенца, капничу о мати. Ой, там каля речки, ой, там каля броду. Гурт Янки, 9-й. Кричи, коза, где у кусаби, у комару. Восьмым стал Ян Женчак. На сьомой позиции Ольга Рыжикова и Теа. Леся Кодуши и Слава Нагорный, 6-е. На пятом месте арт-гурт «Белорусы». Каля вербуля воды, ходит хлопец молоды, девчину чакае. Каля вербуля воды, ходит хлопец молоды, девчину чакае. Капал-капал крынеченьку, няделеньки две. Любил казак девчиноньку, людям не себе. Ой, жаль, не Дмитрий Карась и Сергей Славянский у рейтингу 4-е. Любил, да не взял. Ой, жаль, не подужал. Любил девчину дужа. Любил девчину дужа. Любил, да не взял. Зеленые листья, белые каштаны. Зеленые листья, белые каштаны. Третья Наталья Комиссарова. Білі каштани, о, як же сумно, як вечір стане. Вечорами золотом, аж до ранку, вишивала дівчина. Серебряний медаль Кейсі. Вишивала дівчина.
Наші постоянні глядачі вже повинні здогадатися, хто сьогодні переможця. І я з радістю промовляю перше місце. Національного хіт-парада на гэтым тижні знову завойовує арт-гурт «Багач». Віншую колектив з задоволенням і поглядим і послухаем музичних майстроў. Приехал я сю, оженившися, стрела мамочка с подорожечки, своего сынка солодким венцом, своего сынка солодким венцом, а невесточку. Нагадаю, падтрымаць удзельнікаў хіт-парада можна і трэба на сайце www.3belarus.by. Спасылка на галасаванне ёсць у групе «Нацыянальны хіт-парад» у ВКонтакце. І яшчэ інфармацыя для вас. На сайце www.3belarus.by у вас, сябры, ёсць магчымасць пазнаёміцца з класнымі творчымі асобамі, якія прымалі ўдзел у кастынгу на ролю хіт-параднага вядучага. Калі ласка, заходзьце на наш сайт і выказвайцеся. Нам цікава, хто найбольш спадабаецца менавіта вам. Галасуйце, прапануйце, змагайцеся за сваіх. У нас на сёння ўсё, а для вас ўсё толькі пачынаецца.